Восень у 41-м выдалася ў Беларусі нядоўгай. Лічы адразу пасля так званага бабінага лета, якое, як і кожнага разу, сёлета таксама блішчэла сонцам, блакітам і павуціннем, у наваколлі ў вачавіткі з'явіліся адзнакі блізкай зімы. Вайна амаль напалавіну абязлюдзіла вёскі. І тым не менш жыццё ішло сваім сялянскім ладам. У гэтую шматпакутную восень, а іначай яе не назавеш, у забяседдзі ні адной працай ды чаканнем, чым закончыцца вайна, жылі. Як і паўсюды на акупіраванай тэрыторыі, былі тут і немцы, былі і бургамістры, былі паліцэйскія, а былі і партызаны. Праўда, найбольш чуткі хадзілі аб іх, таму што адно немцы, ці тыя ж служкі ахову парадку, як называлі цяпер паліцэйскіх, гэтых кожны мог пабачыць. Яны панавалі ў гарадах і вёсках, іншая справа – партызаны. Бадай не ў кожным паселішчы мог знайсціся чалавек, які на свае вочы пабачыў народных мсціўцаў. Да таго ж не кожны мог і прызнацца цяпер, што бачыў, каб не зацягалі па паліцэйскіх участках да нямецкіх камендатурах. Але чуткі хадзілі, і гэтымі чуткамі людзі таксама жылі. Документ. Восень 41-го. Шефу полиции беспеки и СД доклад. По-ранейшаму распаўсюджваюцца чуткі аб бальшавіцкай партызанскай дзейнасці, у выніку якой хвалюецца насельніцтва і не можа быць дасягнута поўнае ўсмірэнне краіны. Патрабуецца тэрміновае ўмяшанне нямецкай прапаганды з мэтаю агітацыі і ўздзеяння на насельніцтва. І тым не менш у кастрычніку ў забяседдзі ўжо былі два партызанскія атрады. І сярод іх адзін мясцовы, той, што быў створаны ў вёсцы Машавая, калі фронт стаяў яшчэ на сажы. Дарэчы, у спісах гэтага атрада значыўся і Радзівон Чубар, але верамееўскі старшыня тады ў жніўні не з'явіўся па выкліку райкома партыі ў Машавую, таму нават не здагадаўся, што быў залічаны в атрад. З Машавой 24 партыйныя савецкія гаспадарчыя работнікі раёна, з якіх складаўся атрад, былі перавезены 11 жніўня на 2 аўтамашынах у Гарбавецкі лес, куды з Клімавецкай родні к таму часу перабраўся штаб 13-й арміі. Тут партызаны атрымлівалі зброю. Баявую задачу перад атрадам ставіў начальнік палітаддзела Крайноў. Товарищи, вы повинны непрыкметна перайсці ўначы лінію фронту і ўзрываць там на рэках масты, якія знаходзяцца на шляху прасоўвання варожых войск. Жадаю вам поспеху. Другі чалавек, які памеў ахвоту натхніць крутагорскіх партызан, быў сакратар абкома партыі Макараў. Добрый день, крутогорские товарищи. Таким чином вам осталось только сходить на задание у тыл ворога и вернуться назад. Семьи у эвакуацию послали все? Амаль усе, товарищ секретарь обкома. Это добро. Беритесь, товарищи, за зброю и знищайте фашистскую гадину. За вами вся советская краина, весь советский народ. Вядите улик забитых вами фашистских солдат и офицеров, знішченых штабов, машин, особливо с горючим, пущенных под отклон поездов, узорванных и спаленных складов. Дейничайте смелей и яшчэ раз смелей. Спадзяюся, что на ваших грудях заззяюць неўзабаве ордены и медали. Но теперь рыхтуйтесь в поход. Место, где переходит линию фронта, подрыхтовано уже. Уночі вам покажут его. Так, товарищ комиссар? Так. Худшей отсюда! Ведите людей в беспечное место! Где командир ваш? Тут! Обстановка изменилась. Что там? Бригадный комиссар живы? Здається, все в порядку, але обстановка змінилася.
Мне загадано передать командиру отряда, что мы не здолеем зрабіць тое, что обяцали. Доведется вам самим шукать место, где можно перейти линию фронту. Ворожие танки подходят до Крутогорья. А штаб ваш? Штаб здымаецца. Куды? Про гэта вам лепей даведацца у начальника штаба. Добре, пайшлі. Я зараз, товарищ. Штаб з месца здымаўся хутка. Не прайшло і некалькі хвілін, як на дарогу пачалі вырульваць адзін за адным з накрытымі кузавамі грузавікі. Як думаешь, Ануфович, з нами покинуть машины, на яких вы приехали сюда? Чаму раптам? Ну так я так. Думаю, што яны больш не спатрэбяцца нам. Будем спадзявацца на свае ногі. Построиться! Давай, хутчэй, шевелися! Давай, хлопці! Все целые? Конечно, все! Ніхто со страху не збег. Усе тут! Ну, тады і мы рушым. А то яшчэ невядома, ці адмовіліся немцы знішчыць штаб арміі. Достанецца і нам ні за што, ні пра што. Так. Оказывается, сапраўды справы дрэнь. Каля Царковішча нямецкія танкі прорвали оборону. Дзе яны цяпер? Думаю, уже недалёка. Значит, трэба спешаться. А куды вы цяпер, Иван Николаевич? Сам вось думаю. Ты в отряд да вас просіся. А что? А давайте с нами. Якраз одного не хапає. Товарищ Макаров, а что, сапраўды? Огонь не хапае. Старшыні калгаса з Верамея, Чубара. И рад бы в рядах греки не пускать. Видишь, это сегодня Хотимск. А мне, разумеете, справ чужих шмат. Ну что ж, не будем залишне затрымливаться. До побачення, товарищи партизаны. И вось яшчэ что. Коли после того, как выконаете задание, не здолите снова связаться со штабом армии, шукайте одразу свой подпольный райком. Всего доброго. Бывайте. Пакуль атрад прабіраўся скрозь лес да бялынкавіцкага бальшака, там заціх бой. Адбылося гэта нечакана. Усё бухкала, грукатала, а тады перастала раптам, быццам па дамоўленасці з абодвух бакоў. І стала нязвыкла. Дагэтуль здавалася, што выбухі напаўнялі прастору і ўсё роўна як прымушалі яе жыць. Цяпер такога адчування не было. Цяпер нават не было выразнага ўяўлення, куды рухацца далей. І Мітрафан Нарчук першы зразумеў гэта. Між тым у лесе цямнела і вельмі хутка. Раптам усе ўспомнілі, што елі сёння адно машавой, на самым світанку, а ў гарбавіцкім лесе салдацкай кашы, якую абяцалі вайскоўцы, пакаштаваць не прыйшлося, таксама як і не давялося атрымаць і харчовае забеспячэнне, перашкодзіў артылерыйскі налёт. Успомнілі і загаманілі. Першы звярнуўся да Нарчука прокурор Шашкін. А наогул, командир, куды мы идем? Як куды? Выконваць заданне. Ну, гэта зразумела. А куды? Праз лінію фронта. А раптам мы перайшлі ўжо. Здаецца, не. Бой ішоў злева. Лева. Злева, однако. Я таксама думаю. Ці не дарэмна мы спяшаемся, відаць, усё-таки лепей будет, калі дзень-другі перачакаем тут, у гэтым лесе. І наогул я з гэтым вашим заданнем яшчэ падумаў бы. Што значыць падумаў бы? Просто. Мы идем кудысьці ўзрываць чужие мосты, а свои районы застаются. Ты где? Выходите взрывать наши мосты, пришли люди с какого-нибудь Суражского района.
А мы тем часом будем шукать у других районах. Ці надто складаная атрымліваецца механіка. Дзіўна вы разважаеце, таварыш Шашкін. Паслухаўшы вас, дык толькі і застаецца, што схавацца тут, вось, ды і чакаць, пакуль усё само сабой вырашыцца. Што? Можа, яшчэ хто-небудзь у атрадзе гэтак думае? Але адказу не было. Партызаны стаялі вакол яго, маўчалі. Між тым Нарчук зусім не думаў, што ніхто з іх не падзяляў меркаванняў прокурора Шашкіна. Не іначай былі ў атрадзе такія. Ужо нават па тым, як яны маўчалі, можна было лічыць, што былі. Не гэта непакоіла камандзіра атрада. Яго бянтэжыла іншая акалічнасць. Тое, што адносіны паміж падначаленымі заставаліся, калі можна сказаць так, дужа крутагорскімі, гэта значыць ранейшымі. Усе паводзілі сябе таксама, як і учора, і пазаўчора, і многа дзён назад. Напрыклад, хто быў пракурорам, то і цяпер усё яшчэ заставаўся ім. Хто з'яўляўся ўпаўнаважаным наркамата па раёне, то і сёння спрабаваў задаваць у атрадзе тон. Былая раённая іерархія пакуль захоўвалася цалкам. Таму з'яўленне наперадзе камісара атрада, а ўчора яшчэ сакратара райкома партыі, было зусім дарэчы. Сцяпан Баранаў раптам адхіліў рукой кагосьці з партызан, выйшаў з натоўпу. Пачакайце, таварыш Шашкін. Мы ж, здаецца, дамаўляліся, што мітынгу не будзем устраивать. А я со свайго боку толькі хачу нагадаць вам, што мы аб'яднанае вайсковае падраздзяленне. Таму ніякія спрэчкі паміж падначаленымі камандзірамі не павінны мець месца. Одним словом, я за тое, таварыш Шашкін. Я думаю, усе іншыя таварышы, каб Мітрафан Ануфрович Нарчук камандаваў намі і быў для нас клапатлівым і строгім бацькам-камандзірам. Ну, а мы падпарадковваліся яму і слухаліся, як належыць такім выпадку. Тым больш, што задача, якая пастаўлена перад намі, застаецца ранейшая. Ніхто яе адмяніць не можа, дарма, што абстаноўка сапраўды пакуль не дужа зразумелая. Іншая справа, што гэтак перціся на прасткі, як мы прэмся, мусіць нельга. Патрэбна больш абачлівасці, больш вайсковага майстэрства. Ну, да і Мітрафан Ануфрович чалавек вопытны ў вайсковай справе. Бездрамашаны і ў арміі служыў. Так што камандзір у нас з вами сапраўдны. Ну, пэўна, што. Товарищи, конечно. Товарищи, цішэй. Значыць, гаворыцца, інцыдэнт ужо вычарпаны? Так, конечно. Ну, вось і добра. Тады, Митрофан Ануфриевич, команда, давай. Так, построиться, товарищ. Давайте. Другім атрадам, які знаходзіўся ў забяседдзі, быў разведваны дыверсійны атрад Карханова, дзе правадніком стаў колішні чубараў спадарожнік Шпакевіч. Зусім неспадзявана да гэтага атрада далучыўся калаверамеек і Радзівон Чубар. Ратуючы асірацелае маленькае ласяня, Чубар якраз і выйшаў тады на маскоўскіх партызан. За густым ельнікам шлях Чубару перанялі ўзброеныя людзі. Стаялі яны, не хаваючыся, натоўпам. Хлопцы, гляньте. Полицай. Тихо, тихо, тихо. А что гэта ён цягне, а? Цяля? Ці што? Бач ты, нешта я не разумею. Полицая таксама без мяса не хоча жыць. А ну, хэндахох, сволач! Шоу! Гэта не тое, што ты думаеш. Гэта ласяня. Ну и что, коли лосяня? Ага, ну и что? А тое, што не аддам. Гляди ты, полицай так само выкалывается. Шлёпнуть его. Давай, поглядим. Адкуль вы ўзялі, што я паліцай? Кто ж ты? Кто ты? Разгуливаешь. Старшыня мясцовага калгаса. Ага. Вось гэта мы яшчэ паглядзім, які ты старшыня. Прызнайся. Не маўчым прызнавацца. Вядзіце да начальства. Вядзіце ў асобы аддзел. Пошли. Ну, пойдем.
Товарищ Пакевич, затримано неведомо. Разойдитесь, товарищи. Это мой знакомый, товарищ Шубар. Ось. И сегодня не пошанцевала по Толе. Осечка вышла. Думал, что винтовкой на завсёды заволодал, а тут пошел ты. Откуль ты взялся, Адигон? Почекай. Ось зараз паспрабую поставить на землю Лосеня. Не вышло у меня ладом. Заблытался уночы в незнаёмым наваколлі и не дайшоў до своих. Так. Наколькі я зразумеў тебе, атрады партызанскага ты яшчэ не стварыў. Не. Тады поступаю наш. А гэта што ў тебе? Лосеня. Дзіўна, але Ласяня нібыта зразумела, што размова пайшла пра яго. Падхапілася на ножкі і скочыла ў бок. Да недалёка. Тут жа вярнулася, акурат ужо прыручаная да чубара, тыснулася пысай пад каленкі яму, не ў прыклад чалавеку, які патраціў немала сілы, пакуль нёс яго і не вярнуў яшчэ. Гэта істота зрабілася адразу жвавая, дарма што не стала, брыкаючыся, гойсаць з канца ў канец по грудку. Бач ты, звер недарослы, а разумееш, што да чаго? Хінецца, як да свайго. Ну што, пойдзем да камандзіра. Хоць рэкамендацыі Шпакевіча і былі надзейныя, аднак тым не менш давялося Шубару шмат расказаць Карханаму і пра сябе, і пра верамейкі, і пра раён Крутагорскі. Скажите, а гэты ваш намеснік по калгасу... Зазыба? Так, Зазыба. Ці зрабіў ён ужо спробы знайсці сувязь з пакінутымі ў раёне таварышамі. Вы ж кажаце, што дамаўляліся пра гэта. Дамаўляліся. Але ці хадзіў ён у Машавую? Не ведаю. А чаму вы думаеце, што менавіта ў Машавой знаходзяцца тыя канцы, за якія можна ухапіцца? Інтуіцыя. Падмацаваныя всякімі такімі дадзенымі. Напрыклад? Ёсць у мяне падазрэнне, што апошняе пасяджэнне райкома перад адыходам нашых войск адбылося там. Хутчэй за ўсё, што там на тым пасяджэнні якраз і вырашалася пытанне, каго пакінуць у тыле ворага і дзе пакінуць. Што ж, рацыя ў гэтым ёсць. І немалая. Больш таго, але гэта ўжо па нашых звестках, у раёне сапраўды засталіся дзейнічаць дзве групы. Адна ў якасці падпольнага камітэта партыі, другая ў якасці мясцовага партызанскага атрада. Мы таксама з Зазыбам пра гэта гаварылі. Конечно, у нас таких конкретных звестак, як у вас, няма. Аднак прачуванне не пакідае, што нехта застаўся ў раёне для агульнага кіраўніцтва. Да і ў нас яны не дужа канкрэтныя. Бо ў адваротным выпадку мы ўжо наладзілі б сувязь за гэты час, як знаходзімся ў раёне. Альбо з райкомам, альбо з атрадам. Зноў жа тая праблема. Таварышы мясцовыя недзе так заканспірыраваліся, што нават слядоў ніякіх іхняй дзейнасці не знайсці. Правда, па-за мінулай ноччу у некаторых вёсках з'явіліся лістоўкі. А паміж Бабінавічамі і Белай глінай нехта шмат у якіх месцах спілаваў тэлеграфныя слупы. Можа, гэта справа якраз вашых падпольшчыкаў ці партызан. А цяпер вось што скажыце мне. Вы Сідара Раўнягіна з Кулігаеўкі добра ведаеце? Так. Членам правлення ў калгасе быў. Дзе ён зараз? Думаю, што ў пасёлку. Ногі ў яго хворыя, у Раматусе. Далёка на іх не пойдзеш. Павядзеце мяне да яго. Калі? Сёння.
Кто там? Свои. Знайомьтесь, командир партизанского отряда. Равнягин. Сидор Корнеевич. Ось і добре. Мне, товарищ Карханов, отлучиться хвилин на 20 треба. Куда это? Хочу припарадковать Лосеня. Так это ты приголубил небараку? А то ж верамейковские мужики сегодня як рады не дадут себе. Куды это суходолу поделася Лосеня? Здається, было и раптом не стало. А у нас тут на Дойче... Родион Антонович говорил уже. Ну что ж, справу ты, Антонович, зрабіў карысную, як кажуть, Божию, что не покинул сироту. Значит, теперь решил у двор отдать. Так. Мишку Гавчиному. Так. Что ж, справа корыстная. Сядайте, ма, за стол, каша стыня. Ну, все-таки хочу пойти теперь. Як знаешь, раз есть и не хочешь. Идите, коли это недалеко. Что вы приглядаетесь, Сидор Корнеевич? Вы ж певно здогадываетесь, что ни одну кашу есть и пришел до вас. Да ўжо ж. Справа до вас есть, Сидор Корнеевич. Ну, а покольки вы про меня бодай головную уже ведаете, то скажу широ. Мне так само, что Корвич ведомо про вас. Диво, что Чубар мог рассказать. Мы тут и все быто на долоні. Не той расскажет, да кіше, аби добре попытался кто. Але откуль ён узяўся? Чубар. У нас говорили, что пошел на фронт, а тут раптом отрымливается, что с партизанами опынуўся. Мы вот колькі ўжо сядзім з вами, говорим, а я так само не ведаю, адкуль вы. Ну, партизаны, калі зразумела не секрет. З Москвы. Самое Москвы. Так. А у нас тут говорят, что немец уже ці не в Москве. Ленинград обложил и до Москвы подступился. Подступаться можно долго, але так и не подступиться. Але все-таки чего до меня? Чим я корисний могу быть партизаном? За молодейшими ж, мне здається, не угнаться. Сапраўды, за молодейшими вам не угнаться. Да и навошта? Молодые няхай свою справу робяць, а для старых свой заняток будет. Так вось, я докладно ведаю, Сидор Корнеевич, что ў жніўні, калі адсюль адступала Чырвоная армія, вы владкавалі по заданию разведотдела армии у мястэчку одного человека. Было такое. Вы маете на увазе дзяўчыну? Так. Дык того человека повинен был уладковать у мястэчку другі человек. Кто? Зазыба. Ёсць у нас у верамейках человек такі. Але мне сказано, что вы... Словом, Сидор Корнеевич, мне было сказано до вас звернуться. Что ж, нехай будет так. Але не я возил тую дзяўчыну у Бабіновичі. Гэта даручили Зазыбу. Трэба з яго спытацца. Дивно, але мне про Зазыбу ничего не говорили. Мне до вас пораили звернуться. Кажу, як было. А вы помните тую дзяўчыну? Ну так. Адшукаць здолееце ў Бабіновичах? Так навошта? Мне даручана звярнуцца да вас. Вось я і зрабіў гэта. Цяпер за вами справа.
Трэба перадаць ёй адну рэч, без якой яна працаваць не можа. А якую рэч перадаваць хочаце? Дзе яна? Ну, пра гэта пасля. Вельмі прыемна і карысна было пазнаёміцца, Сідар Карнеевіч. Трэба спадзявацца, што мы яшчэ не раз з вамі сустрэнемся. Мабыць. А вось і Чубар. Ну, да пабачэння. Бывайце, бывайце. Калі настала туманная раніца наступнага дня, то раптам высветлілася, што атрад Нарчука зноў апынуўся паблізу таго лесу за Васильевкай, дзе партызанам давалі парады на дарогу сакратар абкома і начальнік палітаддзела арміі. Хоць, уласна кажучы, трапляць сюды другі раз не мела сэнсу, трэба было рухацца адразу на царковішча. Але ўначы атрад збіўся з дарогі. Таму ўвесь час давялося рухацца наўздагад. Між тым, калі б яшчэ за дзень да гэтага каму-небудзь з 24 партызан, якія складалі атрад, сказаў хто, што падобнае магчыма, што можна заблытацца і праблукаць усю ноч у сваім раёне, ён бы не паверыў. Тым не менш, з крутагорскімі партызанамі гэта здарылася. Здарылася пасля таго, як яны збочылі з бальшака на вузкія, ледзь пазначаныя лясныя сцежкі. І вось толькі ўранні, у яшчэ не кранутай сонцам прыцямковай шэрані, якая плавала разам з туманам, партызаны пазналі абрысы знаёмай мясцовасці. Нарэшце быў адшуканы надзейны арыенцір. Каб не выдаць сваё месцазнаходжанне не толькі акупантам, але і наогул усім, хто па той ці іншай прычыне мог трапіцца ў наваколлі, атрад, туляючыся па ранішняй шэрані, заглыбіўся кіламетры на 2 ў лес, залёг там пасярод імшары на вялікім парослым бруснічнікам грудзе. Высылаючы ва ўсе бакі дазоры, адсюль можна было сачыць за дарогамі, на якіх з надыходам раніцы меўся аднавіцца рух нямецкіх войск. А галоўнае, адпачынак у партызан пасля такой блытанай ночы, здаецца, ва ўсіх адносінах забяспечаны быў. Здабываць абед пайшоў камісар Баранаў. За некалькі кіламетраў ад гарбавіцкага лесу жыў у вёсцы ягоны брат, Архіп. Ну, кто там? Заходь! Здорово. Архип. Степан. Я. Хочешь накликать беду на меня и на мою семью? Да ты что? Иди прэч, каб тебе никто не познал у вёсцы. Я нават не ведал, что ты дома. А то ты мне загадаешь быть. Ну, хотел жить великим начальником. Так теперь... мне харчу патрэбна. Харчу. Няхай лепш табе подадуть у другим месцы. Архіп. Кажу, иди. Иди прэч. Иди. Гэта было нечакана. Сцяпан выцер слёзы, пастаяў і пайшоў прэч. У канцавой хаце з акна выглянула старая жанчына. Ты что это, Павлович, ходишь себе как неприкаянный? Не боишься? Есть хочу. А что у брата? Никого нема? Так. Ну, тады заходь до меня, заходь. Ага, я покормлю. Сюда. Дякую. Чыгунки маленькие, величиней с кулак. Ой, Вару Павлович на дну. Так
Гэтага мала. Я не один. Со мной некалькі чалавек. А вохце мне, а дзе ж яны? У лесе. А, тады ты зараз сядай за стол. О, ды што я паставлю? О, еш. Бульбу з двары хочаш адзін вялікі чугун, а хочаш два, калі пачакаеш. Еш. Пачакаю. Тады я зараз. Ці бачыў ты, Паўлавіч, хоць немцаў? Не. Мы таксама пакуль не бачылі. А вось у Красніцы, здаецца, былі. Ну і што? Да так, я так, к слову. Але ж бульбы адной, мусіць, людзям тваім мала будзе. Соль патрэбна, і хлеб да яе. Да і скварка б не пашкодзіла б. У мяне, праўда, нічога гэтага няма. Жылася. Але ж людзям тваім трэба памагчы. Трэба. Давядзецца пазычыць у суседзяў. Дарэчы, што яны ў вёску не ідуць, твае таварышы? Баяцца. Так немцаў ўжо пакуль няма. Во. Шчыра вам дзякуй. Так няма за што, Паўлавіч. Няма за што. Пакуль бульбы варацца, я пачакаю дзе-небудзь у іншым месцы, добра? Так ты на гумне, Паўлавіч. О, на добра. Пасядзі там. Добра. Туды якраз сена нядаўна нашы мужыкі завезлі. Ну, добра. Перад тым, як пайсці баранаву з хаты, яны яшчэ дамовіліся. Старая наварыць бульбы, гэтага найпершага хлеба ў беларусаў як мага больш, нават калі і ў двух чыгунах, то таксама ў коптар. Тады пашукае па суседзях якой-небудзь акрасы да яе, ўзяць таго ж хлеба, і прынясе непрыкметна ўзбуцвелае гумно, што ледзь не апоўзнем стаяла самым крайнім пры лесе. Сапраўды, не прамінула і паўгадзіны, а Сцяпан Паўлавіч ужо ўбачыў са сваёй схованкі, што старая выйшла на ганак. Сцяпан заспяшаўся наперад ёй з гумна. Вось, трымай, Паўлавіч. Вось дзякуй. А гэтага я ў суседзяў разжылася. Карміцеся сабе на здароўіца. Хто б не з табой не быў там. Ну, а цабэрак таксама няхай хоць і ў вас пабудзе, цабэрак еты. Ну, а як выдасца мінута, то і паклапаціцца можна назад вярнуць. Я заўсёды дома. Родныя вы мае. Дзякуй вам. Дзякуй. Шчырасць старой до глыбіні душы кранула Сцяпана. Але нечаканая братава выхадка збянтэжыла камісара. Яна, здавалася, перавярнула ўсё ўсярэдзіне яго. Насцярожыла. Не іначай праўду пісалі некалі людзі, і здраджаны будзе родзічамі і сябрамі, і брат брата аддасць на смерць. На другі дзень разведчыкі атрада Нарчука на чале з Паўлам Чарнагузавым пачалі дзейнічаць не толькі з насцярожлівай абычлівасцю, аднак бадай нават ужо і з некаторай прафесійнасцю. Выявілі на краі нейкага населенага пункту рухомы нямецкі аўтапарк. Партызаны рашылі дзейнічаць. Што ж, таварышы, пачнем і мы свой баявы рахунак. Раздзелімся на дзве групы. Так. Першая група павядзе баранаў. Я. З другой групай я застанусь. Ну, хлопцы, айда. Паўзком. По канаве. Осторожно. До пляцоўкі з аўтамашынамі. І ў ход гранаты. Ясно.
Першую гранату шпурнуў Баранаў. Камісараў прыклад займеў дзеянне. У пасёлку між тым немцы глядзелі фільмы таксама з выбухамі і стрэлянінай на экранах. Раз'язныя кінаўстаноўкі якраз вазілі ў гэтыя дні па войсках найноўшую хроніку аб узяцці Смаленска. Зразумела, што за выбухамі, якія чуліся з экрана, нельга было разабраць тыя, што ўжо чутна скалыналі паветра за тоўстымі сценамі драўлянага будынка. Зразумела таму, што і да свядомасці кінагледачоў у сплаўканторы не адразу дайшоў сэнс таго, што адбывалася на дварэ. Нават днявальны на ганку сплаўканторы і той спярша не здагадаўся, што грукат і страляніна узніклі ў аўтапарку за пасёлкам. Нейкі час яму ўсё яшчэ здавалася, што гэта даносяцца да яго гукі кіно. І толькі тады, калі ўбачыў, што над пляцоўкай, дзе знаходзіўся аўтапарк, зашугала ўгору тлустае полымя, спахапіўся раптам і рвануў на сябе дзверы і крыкнуў трывогу. Узрушаныя і ўзрадаваныя абедзве групы адступілі ў глыб лесу. Між тым дыверсія, якую гэтак паспяхова і, здаецца, зусім без цяжкасці, быццам гуляючы, ажыццявілі крутагорскія партызаны, не засталася незаўважанай для нямецкіх служб. Шефу полиции, бяспеки и СД доклад. Боевой деятельности партизан у тыле нашей армии пакуль немагчыма даць поўнай і выразнай карціны. Але апошні прыклад знішчэння тылавой аўтакалоны на ўсходзе Беларусі сведчыць пра дзейнасць партызанскіх груп. Товарищ командир! Слухаю. Товарищ командир, разведчики зауважили, что следом за нами рухается конная немецкая команда. Прикладно 30 шабель. Так. Самым надзейным сродкам у такім становішчы будзе залегчы дзе-небудзь на колькі часу в балоце. А там зменім маршрут. Пойдзем на Галічы у Великое болото. Там и отоборимся. Добро.
Нечаканы манеўр неўзабаве даў свае вынікі. На 5-е суткі нямецкія коннікі, што стаялі 3 групамі ў вёсках вакол балота, знялі асаду. Але тыя некалькі сутак, што былі праведзены ў сырым балоце, затрымалі партызан надоўга. Раптам захварэў камандзір. Сырасць і голад звалілі Мітрафана Марчука зусім. Комиссар? Я тут. Ходи ближе. Ну, як ты, Ануфрович? Ай, маюсь. Черногузов не вернулся с разведки? Да не, покуль. Я тебе выкликал за парадой. Я слухаю. Тут до меня наместник прокурора Шашкина приходил. Так. Казав, треба увести особый отдел, и на этот отдел кандидатуру прокурора пропоновал. Ну, а ты? А я сказал, что у нас есть як след разведотдел не организованный. Нехай иди, кажу, в разведку. Будь у Черногузова помощника. Ну? Да не, в разведку наш прокурор не хочет. И на угол мне не подобается его настрой. Под бухторывание некоторых партизан податься за линию фронту. Ах, вот оно что. Так. Можно? Давай, заходь. Ось, наместник. Угу. Легкий на помине. Ну, як тут наш хворий? Нічого. Ти, Митрофан Ануфриевич, як собі хочеш? А ми пойдем за лінію фронту. З голими руками тут надто не навоюєш. Кто это? Мы. Товариш Шашкин. Ну, я ось так само. Степаненко, Смирнов, Самусёв. З того моменту, як ви зробите гэта, командование отряда будет лечить вас дезертирами. Затое Радима даруе нам такое дезертырство. Мы ж не ў адсеткі куды падаёмся. Мы хочам атрымаць сапраўдную зброю, каб таксама біць фашыстаў. У адрыве ад фронту, без шчыльнай, пастаяннай і надзейнай сувязі з рэгулярнай арміяй, цэнтрам, без іхняй дапамогі і ў першую чаргу зброі. Нельга разгарнуць актыўныя баявыя дзеянні ў тыле. Идите. Успокойся, Митрофан. А я застанусь. Хоть и на час, але выракаться земли своей не стану. И ніякая сила, нехай нават сам Гитлер не выгоне меня адгэтуль. Бо заўсёды мацнейшы той, кто бароніць свой дом. Ось так. Товарищ командир, прибыв з разведки Черногузов. Так. Клич его до меня. Есть. А вы, наместник, идите, я вас больше не трымаю. Так. Ну-ну. А гэта добра, Митрофан Ануфриевич, што ў тебе ваяўнічы сверб з'явіўся. Не иначе от долгого ляжания. А? Может и так, комиссар. Дозвольте, товарищ командир. Заходь, Черногузов. Ну, что чуваць в Крутогорье? Розное. Але самое страшное тое, что семьи многих из нас опынулись в окружении. Что? Живут кто в райцентры, кто по вёсках. И мои в Крутогорье. Так. И жонка, и сын. Ты сам бачил? Як тебе ось цяпер. Заходзі ўначы да іх. Як яны там? Нічога. Жонка, вядома, всплакнула. Так, а твои? Мае таксама дома.
Дети довольны, что зноў у горадзе, а жонка, як і твоя, плача. Повязали, здаецца, яны нам руки, Павел Егорович. Счастье, коли немцы не схопятся за гэта, не ператвораць у сородак, каб уздзейнічаць таким чынам на нас. А может, не додумаются, а? Подкажуть. Да і нашай халуі подкажуть. До речі, як там обстановка в Крутогор'ї? Ну, на прамкамбінаце цяпер працуюць нашы палонныя. Много? Не дужа, чалавек 50. Патрулі стаць ад чыгуначнай станцыі і ў канцы бальнічнай вуліцы. А Туды, пад самы мост. З таго боку ад спиртзавода? Там пакуль нікога няма. Ну, а хто там... І гэта скажу. Камендантам у горадзе стаў нейкі Курт Гельбах. Начальником СД Ганс Рихтер. Бургомистром поставлены Борисевич. Полицией командуют Жмейда и Рославцев. Так. А яшчэ хто ў паліцыі служыць? Зумер, Радзевич, Вятров. Кто? Это что, повар? Так. Так, вось тебе свои чужинцы. Ну и гады. Оказывается, чакали своего часу. Ничего, это еще не ихний час. Ихний час прыйдзе, калі расплочвацца за ўсё давядзецца. Ну, а што чуваць про подпольный райком? Ничего. Правда, у Машавой покараны смерцю старшыня сельсовета Рыгайла и старшыня колгаса з Добраўкі, Ефременко. А мы ж таксама уваходзілі ў склад подпольнага камітэта. Ну что ж, трэба хутчэй рушыць бліжэй да забясецкіх лясоў. Тым больш, што там же знаходзіцца і падпольны камітэт партыі. Назаўтра група партызан, якую падбухторыў прокурор Шашкін, пакінула атрад і рушыла да лініі фронту. Так пачынаў свае першыя крокі партызанскі рух на акупіраванай Беларусі. На другі дзень пасля візіту да Сідара Раўнягіна камандзір маскоўскага атрада Карханаў выклікаў Чубара да сябе. Мне вот что пришло в голову, Радимон Антонович. Покольки наш отряд побудет тут за беседе день-два, давайте паспрабуем разом пошукать товарищев, якія засталіся ў вашым раёне. Чаму б, напрыклад, не наведацца ў тую ж Машавую, раз вы ўжо маеце на яе сваю інтуіцыю. Можа і правда там знаходзіцца райком, а? Я не супраць. Дадзім вам у дарогу кого-небудзь. Зразумела, што ў іх паміж гэтага яшчэ задання будзе. Людзі мы прышлыя, малы каго ведаем у вас. Таму нават з гэтага боку мясцовыя кадры неабходны. Такія людзі, якія па-ранейшаму і адказвалі за ўсё, і дарадцамі былі. У Машавую разам з Шубарам ішлі два партызаны. Адзін з іх Патоля, той самы, які учора на просецы ў лесе кідаўся на Шубара, каб завалодаць вінтоўкай.
другі по прозвішчу Бераснёў. Ужо на караністай лясной дарозе, калі краем былі абмінуты адна, другая і трэця вёсачкі, што ляжалі загадцю на шляху ў Мышавую, здалёк пачуўся грукат колаў. Ён усё нарастаў, а неўзабаве Чубар пазнаў і Васка. Той ехаў з Вараноўкі Васіль Пацюпа. Здоров, Чубар. Здоров. А гэта што за людзі з табой? Да вось, ідзем. Да я сам бачу, што не едзеце. Але куды і за чым? І наогул адкуль ты ўзяўся раптам? Доўга расказваць. А гэта партызаны са мной. І даўно ты з імі? З учарашняга дня. А яны даўно тут? Думаю, што не дужа. А куды яны цяпер? У Мышавую. Слухай, справа ў мяне да цябе ёсць. Цётці, калі гэта яна ў цябе з'явілася? А як толькі ўбачыў цябе. Але ад іх хаваешся? Як табе сказаць? Не тое, што хаваюся. Аднак у гэтай справе яны па сабе, а я па сабе. Ага. Ну, тады гавары. Мне трэба ведаць дакладна, ці застаўся хто-небудзь у раёне для вядзення падпольнай работы. А ты што, ходзіш вось так з вёскі да вёскі і пытаешся? Разумееш, я сам ведаю, што гэта не лепшы спосаб. Але што зробіш? Камандзір іхняга тата таксама цікавіцца. Так што... А яны сапраўдныя партызаны? Ты што, сумняваешся? Ну, а калі раптам не? Як гэта зразумець? А так. Можа, яны выдаюць сябе не за тых, хто на самой справе. Ты знаёмы мой у атраце? Ну, допустим, але... Не давяраеш? Ты не, ну, просто не маю права заводзіць падобныя размовы. Вось каб ты пачакаў дзень-другі, а я падумаў, можа б, хто дасведчаны трапіўся. Ну што ж, раз так, а цяпер ты куды? Та таксама ў Мышавую, да аднаго знаёмага, вартаўніка садовага, Калістрата Шандова. Ну, а ты? У тебе ў Мышавой знаёмыя ёсць? Некалі ведаў Рыгайлу, Ефременку. Так, слухай, Чубар, а, дарэчы, чаму ты думаеш, што сувязі трэба шукаць тут? Інтуіцыя. Мяне ў жніўні клікалі сюды на нараду. Вось я і разважыў цяпер, што нешта важнае тады рашалася, якраз перад тым, як адступіць нашым войскам з раёна. Так, дык чаму ты не з'явіўся, калі клікалі? Ну, звычайна. Заняты быў у калгасе эвакуацыі. Ты вось што, Чубар, не хадзі адразу цяпер ні да Рыгайлы, ні да Ефременкі. Ну, навошта з вінтоўкай будзеш шастаць пад вокнамі ў вёсцы, ды і невядома яшчэ, можа, тут немцы. Да вечара пабудзеце ў садзе, у вартоўні. Ну, а там ужо рабіць сваю справу. Як, хлопцы? А что там у тебя у тым садзе? Усё, што захочаш. Дык яно па часе ўжо не зашкодзіла бы да абеду дапасці. Ну, дык як? Пабачым там. Яшчэ Пацюпа не спыніў коня на двары, як на грукат колаў насустрач з вартоўні ў садзе выйшаў стараваты, але яшчэ порсткі дзядок. Тады да яго падаўся на ганак Пацюпа. Ён нешта сказаў вартаўніку, што не пачуе на возе, бо той тут жа гукнуў з ганка. Здоров, дед! Заходите в хату, не мозольте людям воду.
Проходи, проходи. Заходите, хлопцы. Ногами будет. Что это за люди с тобою? И на что ты их привез сюда? Да Чубар попросил. А кто это Чубар? Старшиня колгаза Зверомея. А ты двое? Да Чубар каже партизаны. А сами что яны говорят? Да не пытался я. Ну, ты не пытался, мне теперь разбирайся. Ну, Чубар сапраўды кажа, што яны з-за лініі фронту, ці не з Москвы нават. А мне что до того, откуль яны? Мне заборонено тут не только постой наладживать, а и прымать, кого б там не было. Да Чубар же не чужы. Так откуда тебе ведомо, что он не чужий? Теперь кто хочешь продать может. Да не кто продать. свои, кто чужинцы. Да не продать он. Гэтым такое не трэба. Ну, трэба, не табе знаць і не табе рашаць. Ну, добра. Рабі, як ведаеш. Але пра Чубара, як пойдзеш, абавязкова скажы, бо ён шукае сувязі з райкомам. Ну, что ж, частуй, дед, гостей, а? Да ёсць тут крыху зелля. Не, мы гэтага не можем. Мы зараз павінны ісці... Куды? Ну, як куды? У вёску на разведку. Ну, это, сдается, не дело. Навошта спешаться? Да и что там разведывать у Машовой? А знойдем что. А кто это в день на разведку ходит? У вёсцы теперь нема кого разведывать. Немцу это дни зусім не видать. Да, немцу трэба разведывать на Большаку. А мы разведаем и Большак, коли спотребится. Так что, немцев, как вы кажете, нема? А гэтых полицаев? Покуль один. Ага. А у волости? У волости кто заправляет? Ну, там наш забургомистра. Где он живет? Там, где и волость находится. У вёсцы вам покажут, бо отсюль не видно. Але жонка у его немка. Что? Немка. Як это немка? Звычайно. Привез еще с того полону. У Германии працевал недзе. Ну, оттуль и привез кабету. Ну вот, а ты кажешь, кого разведывать. Ходим, Севастьян. Можа... Нічого не можа. Железо трэба ковать, пакуль гарачае. Але плевать на гарячее железо таксама не варта, бо небяспечна ад гэтага бывае. Ну, пойдем. Нешта яны у вас як шитики, каб не натварылі чаго лішняга. Да, нічога, дед. Ну, доставай з-пад кажухоў сваё зелле, а то ажно смаха. Да можно. Вон, окраец хлеба, сырые яйки, яблоков яшчэ збегаю лепшых пронесу. А ты правильно зрабіў, што адстаў ад іх. Дед табе паможа. Мяркую, нешта ведаем. А то ты не ведаешь. Ну, так... Карханов, командир отряда, говорил, что у нас в районе было покинуто у жнивни 2 группы. Одна партизанский отряд, другая подпольный комитет партии. Откуль такие известки? Не ведаю. Лишь отряд называется разведвально-диверсийным. Рация так само мается. Ну, про отряд я не ведаю, а вось про райком чуў. Ты не спяшайся з гэтым. Зараз вось падпоем деда. Вось, разведвалі. Ты заўсёды пачупа недзе зачэпішся за дзярмо. А раптам там немцы? Якія табе немцы? Ну, что там? Что там здарилось у вас? Кто стрелял? Да, и вы стреляли, и бургомистр стрелял. Як это здарилось? Так здарилось. Что значит так? Тое, что ўсё сорвалося з яго стрелок. Ну вот что, говорите, что вы наробили? Чья это кровь на топоры? А табе что да яе? А то я, что я тут господар.
Я повинен ведать, что мне про вас чекать треба. О, ты, здається, розумнейший. Говори, только и худшее. Тишей вы, тишей. Здається, вийшла недоречність. Ну? Жанчину эту забили, немку. Ну, жонку бургомистрову, ну. Гэты? Так. А стреляли на что? Стреляли. Стреляли, послякали, бургомистр выскочил праз окно. Так, это той по нас перший стрелял. Помолчи ты, шитик. Рассказывай про все. Аккурат, как было. Отойди сюда. Ну, пройшлися мы, значится. Ну? Немцеву, правда, як вы казали, нема. Ну, мы тады з ім у волосное управление. Глядим, а там гэты, бургомистр. Ну? Обедая. И жонка его. Ну, пытается она, что вы за люди, мы отказываем по делу. А якое дело у вас, пытается снова бургомистр? И все на мою винтовку глядите, в очей не сводите. А свою, тем часом, ближей до себе. А? Вот так само винтовка оказалась. Правда, не наша, видать. Да тихо ты, шитик. Патоля и кинулся на бургомистра с сякерой, мол, отдавай зброю. Немка это раптом заступила дорогу Патоле, заслонила мужа. Ну, ось удар сякеры тому и прийшовся по ёй. Ой. А бургомистр тим часом праз окно. Якраз розчинене було. Ну, я и стрелил. Наробили делов. А может, она еще живая? Да где там живая? Сам бачив, голова напополам расщепилась. Ладно. Теперь ничего не зробишь. Теперь заварится каша. Тишей, дед, тишей. Так, у який бок збег бургомистр? Туди, к поселку. О, немцев зараз у машовую проведе. За жонку он не дарує. Так, а, почекайте, а може паспробовать перанять его? Ну, покуль доберется до Большака, да дошкается немцу... Яны там часто теперь ездить. Не поспеете. Я мясцовость ведаю. То-то что холера. Довезется сяння платить за побитые вами горшки. Потюпа. Так, вот что, громадяне, вам тут оставаться нельзя. Идите себе откуль пришли, на сяння вам подвигу, сдается, хопить. Назведывались и досить. А ты потюпа побудь. Я так само застануся. И тебе заставаться нема чего. Вот что. Вы идите у двух в отряд, а я вернусь. Я повинен довести дорученную справу до конца. Может, не все будет складываться так страшно, как напологовый вартовник. А, это ты? Где ж дед? Да и побег у вёску. Бургомистр все-таки перестроил на большаку немцев. Уже 2 машины приехали. А где твоя? Да пошли одни. Тяжлёха хоть позбавився. А, звичайно. Ну, это ты правильно зробил, что назад не провел их. Неспокойно, скажу тебе, товарищи. Слухай, а чему дед побег туды? Это ж наоборот небеспечно. Тут такая справа. Ну, словом, я тебе открою секрет. У Машавой находятся 2 члена подпольного райком партии. Ну, ты их ведаешь. Пантелеймон Рыгайло и Ефрем Ефременко. И бургомистр не иначе про это здогадывается, что они не так себе застались. Вось бургомистр наведе зараз на их немцев. Може, яшчэ ўсё абыдзецца? Будем сподеваться. Тому я тебе не параю у день у Машаву з'являться, разумеешь? Так. Гэта бургомистра могли бы убрать давно и без вашей допомоги. Не шипали его тому, что покуль нос своего куда не треба не совал. Тем более, что поставить на посаду бургомистра своего человека не поспели. Ай, дед, нечто деда долго нема нам. Слухай, а хто ён, гэты дед, на самой справе? Давай чакаемся, у самого спытаешь. Кладися-ка на воз, а я кину тебе травы под бок на землю.
Заснуў Чубар хутка. Затым яму снілася пажар, які клубок з чалавечых постацяў і зазыбаў твар выплывае як бы з туману, нават з таго крывавага зарыва, што засталося на небе пасля пажару. Намеснік штосьці гаворыць Чубару, але слоў яго не разабраць. Нарэшце гук у зазыбавым голасе як бы пачаў прарэзвацца. Тише, дед. Что? Так это ты так ладно, что их узяли? Ну, Ефременку и Рыгайлу. Правда? Так. А хто яшчэ з падпольшчыкаў Машавой быў? Не ведаю. Люди бачили только, як повели на колгасный двор етах, старшиню колгаса и старшиню сельсовета. Да что ж нам теперь рабіць, дед? А ничего. Чакать. Чаго? Пакуль усё само собою высветлится. Слухай, ты так ладно ведаешь, что немцы яшчэ ў вёсцы. О, ага. Слухай, я вось пра што думаў зараз, Крестрат. Тебе таксама нельга заставацца тут, бо невядома, што будзе заўтра. А хто ж замест мяне застанецца? Да нічога з вартоўні не зробіцца. А як спатрэблюся Касьяну ці яшчэ каму? І тым не менш на нейкі час табе ўсё-ткі неабходна знікнуць. Зрабіць гэта не цяжка, чалавек ты адзінокі, пажывеш пакуль у мяне. А гэтага зверамеек, што з ім рабіць? Як што? Ай, я б яму не дараваў. А ты вунь пра што? Стукнуць бы яго туда соннага, да ў валежніка. Ну. Навошта раптам такая крайнасць? Па-першае, Чубар ні ў чым не вінаваты. Гэта здарылася так, што ён прывёз з сабой незнаёмых людзей. А па-другое, на чаго мы дойдзем, калі вось так, як ты прапануеш, будзем усё вырашаць? Чубар! Чубар! Эй, ну, прачніся, ну! А я і не сплю. Значит, усё чуў? Так. Ну што ж, тым лепш. Але як пойдзеш у атрад, то раскажы там свайму Карханову, што адбылося учора. Можа, што-небудзь зробіць, каб вызваліць падпольшчыкаў. Мы таксама тут думаць будзем. Можа, разам у атрад дабяромся? Да не, нам хопіць сваіх спраў. Вось зараз мы выведзем тебе на дарогу, а там сам. Иди. Між тым у верамейках ужо каторы час, пачынаючы з досвідку кожнага дня, зноў чуўся звон кавадлы. Разлятаўся ён ва ўсе канцы вёскі з кузні, якая стаяла акурат анямелая лічы ад другой мабілізацыі, калі пайшоў на зборны пункт верамейкаўскі каваль Васіль Шандабыла. Яго месца заняў палонны чырвонаармеец, якога выбавіла з яшніцкага лагера Палага Хахлова. Звалі палоннага Андрэй Марухін. Больш зручнага месца, каб сабрацца ў адно, сялянам таксама цяпер не было ў верамейках, чым гэтая кузня. Не абмінаў, зразумела, вясковую кузню і Зазыба. Яму спадабаўся гэты вайсковец, але блізка пазнаёміцца з Андрэем Марухіным Зазыбу пакуль не ўдавалася. Андрэй Марухін таксама вельмі даверлівы быў да былога намесніка старшыні. Часта сам пачынаў размовы. Аднойчы, калі яны засталіся адны, Марухін нечакана спытаў у яго адкрыта:
Дзяніс Еўменавіч, на каго ў верамейках можна будзе разлічваць, калі справа дойдзе да выступлення? Добра было б адшукаць нашага старшыню калгаса Чубара, але той ужо недзе ваюе ў партызанах. У якіх партызанах? Ну, помніш, ці можа хто расказваў, у верасні тут, у нашых лясах, паявіўся быў нейкі ўзброены атрад. І ў Машавой байцы таго атрада былі, і ў Бялынкавічах вадакачку на чыгуначнай станцыі ўзарвалі. Дык Чубар нібыта з імі і ў Машавой паказваўся. Але дзе той атрад? Вось ужо амаль восень, ні пра які партызанскі атрад у забяседдзі не чуваць. Значыць, падаўся ў іншае месца. Ну, а яшчэ на каго? На каго ў верамейках можна будзе разлічваць? Сам жа бачыш, якія ў нас мужыкі. Два здаровыя на ўсю вёску засталіся. Дык і тыя. Адзін паліцэйскі, ўжо другі стараст. Але я так думаю, што тут у справу можа пайсці кожны. Не, Дзяніс Еўменавіч, з вашых мужикоў войска не складзеш. Незалежна ад таго, многа будзеш думаць ці мала. Гэта я вам кажу як чалавек, які трохі паваяваў. Вашых драніцаў, хрупчыкаў, падзёраных можна будзе, вядома, скарыстоўваць, але, як кажуць, на падсобных работах. Я так сказаў пра верамейкаўцаў сваіх. Мы сапраўды сухарукія, мы кілаватыя. Аднак, ну, пакладацца на адных верамейкаўцаў у такой справе, мусіць, не мае сэнсу. Трэба прыгледзецца да другіх вёсак, пашукаць там неабходных людзей. У вас на прыкмеце ўжо ёсць такія? Захар Доўгаль з Гончай цалкам надзейны. Васіль Пацюпа за 5 кіламетраў адсюль жыве. У Бялынкавічах недзе асеў пасля палону настаўнік Мурач. У кожнай вёсцы нехта знойдзецца. Але ж і ад нашых мужикоў адмаўляцца нельга. Ва ўсякім разе на нашым бязрыб'і і рак сыдзе за шчупака. Ну, гэта так. Урэшце на што-небудзь яны прыдадуцца. Ну, а зброя? Зброя. Была ж нядаўна адна вінтоўка ў вёсцы, але і тую хтосьці сапсаваў. Я вось што думаю, Дзяніс Еўменавіч. Ці не пара і мне пахадзіць па вёсках? Каб паказаць і там кавальскае рамяство. Самі ж небось думаеце, адной сапсутай вінтоўкі не хопіць? Гэта так, не хопіць. Таму я і гавару. Трэба пахадзіць па навакольных вёсках. Акрамя таго, як мне здаецца, цяпер можна патрапіць таксама сустрэць каго-небудзь з былых вайскоўцаў. Не адзін жа я з лагера выбрацца здолеў. Ну, але дык як таго бялынкавіцкага настаўніка вашага знаёмага завуць? Сцяпан Канстантинович Мурач. Мурач. Кажаце, надзейны чалавек? У кожным разе, што глыбока ідэйны, гэта сапраўды так. Ну, а наконт надзейнасці людзям наогул трэба верыць заўсёды. Зразумела. Але ж па гэтым часе людзі якраз і дзеляцца на здраднікаў, на тых, хто ні вашым, ні нашым, ну і на патрыётаў, вядома. Няхай будзе так, я не стану адмаўляць. Хачу толькі сказаць, што апошніх намнога больш, чым першых. Яны вось і складаюць у маім уяўленні паняцце людзі. Іншая справа, што ва ўмовах варожай акупацыі трэба больш пільнымі быць. Узаемаразуменне неабходна дамагацца іншым чынам. У нас некалі у кавалерыйскім палку камісар казаў: «Я сваіх і чужых здалёку па паху чую». Давядзецца і нам цяпер пачуццё такое развіваць больш, чым калі. Дзякуй. Дзякуй, Дзяніс Еўменавіч. Я вашы парады улічу. Значыць, адразу магу і папытаць у Бялынкавічах, дзе жыве Мурач. Так. Ну, а найперш старайцеся даведацца, дзе цяпер той атрад, з якім пайшоў адсюль Чубар. Так.
Я сабе дараваць не магу, што ўсё тады абышлося без мяне. Ні Чубар чамусьці нічога не сказаў, ні нават Сідар Раўняй. Добра, Дзяніс Еўменавіч, да пабачэння. Між тым увесь гэты час, як Андрэй яшчэ жыў у палакі Хахловай і кожнага дня хадзіў у вясковую кузню, Зазыба меў вялікае жаданне сысціся з ім. Ён разумеў, што каваль недзе спатрэбіцца яму, як ніхто іншы ў вёсцы, і што яго нельга выпускаць з поля зроку. І вось акурат па-ягонаму ўсё здарылася. Ходзячы па хаце са сваім роздумам, Дзяніс Яўменавіч не адразу пачуў, як на павароце ў іхні завулак скрозь неглыбокі снег загрукаталі па цвёрдай зямлі колы. Ён выглянуў, каб пацікавіцца. Можна было ўсё дапусціць, але не гэта. Гасцём аказаўся бабінавіцкі кравец Шарэйка. Той самы Шарэйка, у якога ён уладкаваў у верасні маладзенькую разведчыцу Марылю. Шарэйка, а я думаю сабе, хто гэта? О, бачу, з інструментам да нас. Ось, рашыў падзарабіць. Няўжо ў мястэчку дзела не стае? Гледзячы якога. Ну, гавары, што новага ў мястэчку? Забралі дзеўку тваю ў мястэчку. Як гэта забралі? Як, ну, арыштавалі. Так. Дзе ж яна цяпер? Не ведаю. Арыштавалі учора, а сёння я вось да цябе. Ага. Думаеш, табе пагражае таксама што-небудзь? А, пагражае, не пагражае. Аднак дужа выстаўляцца таксама не трэба. Пытаўся ж я у цябе, чаго мне эта дабрачыннасць каштаваць будзе? Ну, пытаўся. Ну, а ты што? А тое, што гэта зусім справа цёмная. Я таксама пра яе амаль столькі ведаю, колькі і ты. Папрасілі мяне 200 ў мястэчка, ды ўладкаваць. Ну, я і зрабіў, як прасілі. А што да цябе звярнуўся, дык ты ж таксама зноў мы не пра тое. Урэшце, неадказнасць страшная. Да таго ж, можа, яшчэ і не выведзе след на мяне. А вось што мы, не ведаючы нічога, не змаглі памагчы дзяўчыне, не збераглі яе, дык тут з нас варта спытаць іх след. Ды з пасяленнем, здаецца, прамашку дапусцілі. Як гэта прамашку? Ну, як табе сказаць? Дык, ну, проста недарэчнасць нейкая у нас у мястэчку выйшла. Выдалі яе суседскія падлеткі. Як? Як? Надоечы полезлі ў кладоўку да яе. А там перадатчык стаіць у чамадане. Ну, канешне, падлеткі, мусіць, падумалі, што гэта нямецкая рэч, раз немцы часта ходзяць у дом. Не паспелі яны перахаваць чамадан у іншае месца, ну, як іх застукалі. От і ўся справа. Яны думалі, што перадатчык нямецкі, а камендант адразу здагадаўся, што да чаго. Аказваецца, яна зусім іншым займалася. Нашым штосьці пра немцаў перадавала. Дарма, што з праезжымі афіцэрамі ўвесь час дзеля выгляду круціла.
Тому я і думаю, не іначай мы з тобой, Еўменавіч, што-то таксама чагосьці не дакумекалі. Хіба не так, а? Люди бачылі, як я вели ў камендатуру. Это ж трэба, думалі, чорт ведама, што прадзіўка. А тут выходзіць, направду, таксама не чужая. Арыштые раптам усё мястэчка перавярнуў. Ты вот что, Шарейка. Что? Ты поживи покуль у нас. Ага. А мы тем часом паспрабуем что-нибудь допытаться праз людей. Калі не здолеем дапамагчы дзяўчыне, то хоць самі будзем ведаць, як сябе паводзіць. А сувязь у тебе ёсць цяпер з тымі людзьмі, што даручылі Марылю тады? Не далі мне такой сувязі. Паклікалі в один двор і попросілі, каб я уладкаваў Марылю у мястэчку. Всё. Так я табе не ўсё яшчэ сказаў. Ну, паслухай. На тым жа тыдні, якраз у чацвер, прыходзіла Марыля да нас. Чаму? Паперы нейкія прынесла. Сказала, няхай яны ў нас паляжаць, а там яна забярэ. Паперы гэтыя я таксама прывёз з сабой. Думаю, не іначай, як іх трэба камусьці перадаць. Але каму? Хто ж яго ведае? Глядзі. О! А як жа іх глядзець, калі не па-нашаму напісана, па-нямецку? Хоць ты да Мікіты драніцы несі. Во. Толькі цяпер і не хапала гэтага, грамацея. Знайшоў. Так, можа, Масей прачытаў бы тады? Не, ўжо, няхай без яго. І то ж. Кажу мне, і ты вельмі не гарачыся. Папер ёсць, каму перадаць і без тых, хто даручаў мне Марылю. Адным словом, ты заставайся тут, а я завтра поеду у Бабіновича. Атрад Нарчука, які пакінуў Шашкін з групай партызан, пасля небяспечнага пераходу спыніўся ў лесе непадалёку ад Бабіновіча. Мітрафан Ануфрыевіч, гледзячы з расшчыльнага будана на бухматую мяцеліцу, чакаў, што першым к вечару атрад вернецца камісар Баранаў, які недзе быў на разведцы ў Бабіновічу. Затым недзе к начы прыйдзе Павел Чарнагузаў. Калі хвілін праз колькі Нарчук выйшаў на выспу з будана, то ўбачыў там лесніка Бабурку, які ведаў сюды і іншыя патаемныя сцежкі. Убачыў Баранава, а з ім яшчэ аднаго чалавека, у якім пазнаў верамейкаўскага зазыку. Пазнаў і ўзрадаваўся. Тым часам у маскоўскім атрадзе адбывалася наступнае. Дапамагчы тады двум арыштаваным старшыням у Машавой партызаны не здолелі, проста спазніліся. Калі ў вёску прыйшла група, якую вызначыў дзеля гэтага Карханаў, Рыгайла і Яфрэменка былі ўжо мёртвыя. Як вы рашылі? З намі будзеце? Яшчэ нічога не надумаў. То падумайце. Атрад такі быў створаны вашым райкомам партыі і штабам 13-й арміі. Відаць, на нейкім заданні знаходзіцца. Мы прастаім тут не больш за тыдзень, а тады рушым далей.
Правда, я зусім не настойваю, каб вы ішлі з намі. Я казаў ужо вам. Але адмаўляць вам таксама не стану. Да цяжка развітацца з роднай стараной. Знайшоў вас па цюпу, пазнаёміўся з Шандовым. Здаецца, выйшаў на след падпольнага райкома. Не ўсіх членаў немцы ў Машавой арыштавалі. Думайце. Думайце. А то пакуль Шпакевіч просіць накіраваць вас разам з ім на одно даволі нелёгкае заданне. Тут одна наша армейская разведчица собрала важные звесткі. Дзе, як не ведаю. Урэшце, гэта яе справа і яе тайна. Але калі мяне прасілі армейскія таварышы звязацца з ёй, памагчы рацыі, я на гэткае не спадзяваўся. Словам, у нашы рукі трапілі неспадзявана вельмі каштоўныя разведдадзеныя. Іх ужо чакаюць у Маскве, а вам належыць даставіць іх за лінію фронту. Тут збольшага тое, што не трапіла на карту. Напрыклад, месцазнаходжанне паліцэйскіх часцей у паласе групы арміі «Цэнтр». Таксама размяшчэнне групы каманд тайнай палявой паліцыі, палявых і мясцовых камендатур, лагераў военнапалонных, армейскіх зборных пунктаў военнапалонных, стацыянарных і фронтавых лагераў. Паспрабуйце, таварыш Чубар, таксама праштудзіраваць паперы гэтыя і разабрацца, што да чаго. Ах, і малайчына. Столькі сабраць матэрыялаў. Глядзі ты. Неўзабаве пасля Міколы вярнуўся ў верамейкі Андрэй Марухін. У той жа дзень каваль расчыніў вясковую кузню. Тук-тук, тук-тук-тук, пазваніў ён па кавадле, і гэты гук паляцеў у абодвыя канцы вёскі, залятаючы і ў заснежаныя падліткі. Для зазыбы гэтае жывое тук-тук загучала бы звон, як заклік. Ён тут жа накінуў на сябе спехам доўгі яшчэ бацькаў кажух і пайшоў да кузні. Блага, што верамейкаўскія мужыкі не паспелі яшчэ сабрацца тут. Рассказывай, с чым вярнуўся? Багат з чым. У Труску, у Канічах, у Жабыках сустрэў сваіх знаёмых. Ну, помните, я рассказываў, што разам выходзілі з акружэння пасля Магілёва? Дык іх там на цэлы атрад набярэцца. Што значыць набярэцца? Ну, звычайна. Хоць зараз станавіў строй і загадвай. Так што можна лічыць іх за гатовы атрад. А зброя ёсць? Ёсць і зброя. Нават кулямёт у аднаго мясцовага паліцая забралі. Няўжо яны так адкрыта дзейнічаюць? Пакуль што больш употай. І кулямёт употай забралі. Добра, добра. Ты вось што, хлопец. Давай выкладывай усё парадкам. Дзе, як і што. І ты, я тыя мясціны добра ведаю, так што... Дарэчы, настаўніка таго, Мурача, у Белынкевічах, бачыў? Я і забыўся сказаць. Гэта ён мяне звёў з маімі былымі, па акружэнню, а тады па палону. Ды і з мясцовымі таварышамі таксама ён пазнаёміў. Ну і што яны робяць? Рыхтуюцца. Рыхтуюцца? Ну? Але іх трэба папярэдзіць, каб доўга не заседжваліся па вясковых хатах. Недзе у пачатку студзеня немцы пачнуць ажыццяўляць перапіс былым ваенным і акружэнцам. Наогул,
дарослому мужчынскому насельніцтву, ды і жаночаму, відаць. Ім патрэбны рабочыя рукі ў Германію. І яшчэ я табе скажу навіну, раз такая справа пайшла. Я тут, пакуль ты хадзіў, свой партызанскі атрад знайшоў. Якраз пасля таго, як ты з Верамеек пайшоў. Падаўся гэта я у Бабіновічы, а па дарозе мяне і перастрэлі партызаны. Знарок падпільнавалі. Толькі што ў наш лес аднекуль здалёку вярнуліся. Камандуе атрадам знаёмы чалавек Мітрафан Нарчук. Ён да вайны ў райкоме працаваў, а перад тым быў, як і я, старшынёй калгаса. Дзе ж яны дагэтуль былі? Заданне вайсковага камандавання выконвалі. Яшчэ тады, як нашы часці ў раёне абараняліся, атрымалі гэты загад. Словом, воевали недзе ў чужых, а цяпер у свой раён вярнуліся. Значыць, барацьба з акупантамі становіцца справай не адзінак, а масавай. Пабачыш, неўзабаве яна стане і ўсенароднай справай. Калі ўсё гэтак і надалей пойдзе, як цяпер атрымліваецца, то абавязкова станем. То добра. Але перад тым, як ісці мне зноў забесяць, трэба сустрэцца з камандзірам раённага партызанскага атрада. Гэта абавязкова, абавязкова. Хутка я цябе звяду з Нарчуком. Гэта не адно маё жаданне. Усе, каго я бачыў, гэтага хочуць. Тым лепш, тым лепш. Адсюль можна будзе адразу і ў атрад да Нарчука пайсці. Тут недалёка. Трэба апярэдзіць немцаў, пакуль яны перапіс свой не пачалі. Не выключана магчымасць, што і аблавы таксама будуць наладжваць. Документ. Начальнику полевой полиции при головном командовании сухопутных войск Вермахта. Генеральный штаб, номер 2365-42. Секрет. Створенные большевиками на початку войны знішчальные батальоны з'явилися основой зарадження і развіцця партизанского руху у тыле нашей армии. Русские створили особные группы, якія склаліся з членаў камуністычнай партыі, старшынь калгасаў, дырэктараў саўгасаў, кіруючых асоб дзяржаўных устаноў, афіцэраў і чырвонаармейцаў, военнопалонных, якія уцяклі з нашых лагераў. Добре, товарищи, что вы так хутко отгукнулись на наше запрошение. Иначе нельга, Митрофан Ануфриевич. Як почули, что сбор великий у лесе ладится, то одразу сюды. Дармо, что без зброї, але того всього есть. Ну, зброя трохи назапашена. Дадим на перший випадок. По нагану вам. А винтовки и автоматы сами сдобудете в бои. Товарищ Марухин. Так. Ходите сюда. Значит, так и домовимся. Перадайте капитану Скандилову, нехай подымае своих бойцов и так само рухается уздовж беседи на Крутогорье. Есть. Почекайте. Побудьте на митингу. Где комиссар? А ён у землянцах. Покличьте его. Товарищи, вы долго спирались на этот митинг, на этот великий сбор. Долгая и кровавая дорога выпала нам. Не все мы счастливо пройшли ее. Багато было ахвяр. Загинуло ядро подпольного райкома партии. Это самая найцяжейшая страта. И тем не меньше, сегодня мы можем сумленно глядеть один одному в очи.
Мы не стали на колени перед фашистами, и мы готовы до борьбы с лютым ворогом. Червоная армия на Заходнем фронте нарешті погнала назад немецко-фашистских захопников. Москве больше не погрожае ворог. Стабілізаваліся фронты і на іншых напрамках. Про гэта мы ведаем цяпер дакладна, як гаворыцца, з самых пэўных крыніц. Командование отряда наладило сувязі з московским отрядом. Отряд товарища Карханова, кіруючыся указаниями центра, распрацаваў план агульнай аперацыі по ліквідацыі гарнізонаў у некалькіх раённых цэнтрах. Першы сумесны удар мяркуецца нанесці по Крутагор'ю. Таму же сёння к вечару нам належыць заняць заходнія пазіцыі ў Кручкоўскім гаі. Вы ўсе гэта месца добра ведаеце. Але наступаць на Крутагор'е з Кручкоўскага гаю мы будем силами ни одного нашего отряда. На паўночным усходзе раёны, на ўсходзе Батаевскіх лясоў, створаны яшчэ адзін партызанскі атрад, які склалі былыя военнопалонныя кружэнцы, дакладней бойцы и командиры Червоной армии. Командиром отряда выбраны капитан Скандилов. Товарищи, задача усім зразумелая? Ясно. Тады в поход. Командую. Поход, товарищи! Ура!